Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте у Евангелие. Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте у Евангелие. Бог есть святло, и нема в им ніякої темры. Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте у Евангелие. Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте у Евангелие. Коли ходим у святле, тады маем едность поміж собою. Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте у Евангелие. Близко владарство Бога, навертайтесь и верьте в Евангелие. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пане, Ти любиш усіх і не погарджаєш нічим з того, що створив. Не зважаєш на грахи людей, дзеля їх покаяння, пробачаєш їм, бо Ти, Пан Бог наш. Гэтымі словамі антыфона на ўваход, паважаныя браты і сёстры, распачынаем святую імшу. Сёння распачынаем чарговы вялікі пост у нашым жыцці. Заўсёды з новым этапам мы звязваем нейкія ідэі, сілы, жаданні, але ці пытаемся мы у Бога, што хоча Ён, каб мы зрабілі у нашым жыцці падчас гэтага вялікага посту. Можа, Ён мае свой план для нас на гэты перыяд. Пост гэта ў першую чаргу адмова ад нечага. Напэўна, кожнага свая адмова, і час гэтага навяртання будзе немагчымым без добрых учынкаў. Не абавязкова вялікіх, бо гэта могуць быць нават дробныя штодзённыя справы, якія мы робім са шчырым сэрцам. Самае галоўнае даверыць Пану Богу гэты час і не перашкаджаць яму дзейнічаць. Няхай Дух Святы кіруе нашым жыццём і нашым часам. Падчас гэтай святой імшы малюся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прадставілі Пану Богу пра заступніцтва Маці Божай Яснагорскай, просячы аб выслуханні нашых пакорных просьбаў, каб добры Бог адарыў усіх тымі ласкамі, якія неабходныя для тых людзей, за якіх мы молімся. Молімся. Пане наш Божа, святым пастом дай нам распачаць духоўнае змаганне, каб устрыманасць умацавала нас у барацьбе са злым духам, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Йоэля. Цяпер кажа Пан: звярніцеся да мяне усім сваім сэрцам у посце,
у плаче и голошении. Разрывайте сердце ваше, а не ваше оденье, и навернитесь до Пана Бога вашего, бо Он ласкавый и милосердный, долготерпливый и шмат милостивый, неохочий до покарання. Хто ведае, може повернеться ён і пашкадуе, і пакіне за собою благословение. Ахвяру некрывавую из напоя для Пана Бога вашего затрубите у рог на Сионе, освятите пост и скличьте урочистый сход. Зберите народ и освятите супольность. Скличьте старцев, зберите юнаков и немовлят. Нехай выйде молоды со своего покою, а молодая со своего алькова. Нехай поміж бабінцем і алтаром плачуть святари, слуги Пана, і кажуть: «Пошкодуй, Пане, свой народ, і не отдавай спадщини своєї на ганьбу, каб язичники панавали над ёй, навошта будуть казать між народами: де їхній Бог? Тады порупится Пан об сваёй зямлі і пашкадуе свой народ». Гэта Слово Божие. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Змилуйся надо мною, Боже, у великой милости Твоей, и у полноте милосердности Твоей знищи беззаконие мое. Обмыть цалком меня от провинов моих, и очисти меня от греху моего. Над нами, Пане, бо мы сгрешили. Бо я ведаю беззаконие мое, и грех мой завжди передо мною. Тобі одному я сгрешив, и зло учинив перед Твоими очима. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Чистое сердце створив во мне, Боже, и обновил во мне тривалый дух. Не откинь меня от своего обличия, и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Верни мне радость избавления Твоего, и умацуй меня Духом прихильным. Пане, открой мои устны, и в устны мои будут обвещать Твою хвалу. Змилуйся над нами, Пане, бо мы сгрешили. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ад ім'я Христа ми з'являємося посланцями, якби самого Бога, який закликає праз нас.
Ад імя Христа просім, паяднайцеся з Богом, бо таго, хто не ведаў граху, Ён учыніў грахом замест нас, каб мы у ім сталіся справядлівасцю Божай. Як супрацоўнікі мы заклінаем, каб вы прымалі ласкі Божай дарэмна, бо Ён кажа: «У час спрыяльны я пачуў цябе, і ў дзень збаўлення дапамог табе. Вось цяпер час спрыяльны, вось цяпер дзень збаўлення». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, слава Божає, хвала Тобі, слава Божає. Сёння не робите жорсткими ваши сердце, али слухайте голос Пана. Хвала Тобі, слава Божає. Pan z wami. Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Macwieja. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus сказаў сваім вучням: «Глядзіце, не чыніце справядлівасці ваша перад людзьмі, каб яны бачылі. Інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў нябёсах. Калі даеш міласціну, не трубі перад сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая, каб міласціна твая была патаемнай, і Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. І калі молішся, не будзь як крывадушнікі, бо яны любяць маліцца, стоячы ў сінагогах і на рагах вуліц, каб паказацца перад людзьмі. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Ты ж, калі молішся, увайдзі ў пакой свой і, зачыніўшы дзверы свае, маліся да Айца твайго, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Калі посціце, не будьце панурымі, як крывадушнікі, бо яны закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. А ты, калі посціш, намасці галаву сваю і абмый твар свой, каб паказаць, што посціш не перад людзьмі, але перад Айцом тваім, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Паважаныя браты і сёстры, распачалі чарговы вялікі пост у нашым жыцці. І адчуваем, як знешняя, так і ўнутраная атмасфера змяняецца. Змяняюцца не толькі дэкарацыі ў касцёле, але бачым таксама і колер літургічнай вопраткі святара. Але апрача гэтага змяняецца нешта большае, што глыбока унутры нас. Паважаныя, вельмі выразна прамаўляе сёння да нас літургія слова, у якой на самым пачатку гэтага вялікага посту Бог звяртаецца да нашых сэрцаў з заклікам «Навярніцеся». Інакш кажучы, прыйдзіце да мяне. Станьце на просты шлях, які вядзе да збаўлення. Каб гэтае навяртанне было сапраўдным, каб я мог яго перажыць, патрэбны пост. Патрэбна маё жаданне і рашучасць. А яно, ў сваю чаргу, прывядзе мяне да глыбокага навяртання, да маёй сустрэчы з Богам, да майго паяднання з самім сабой, з Богам і бліжнім.
Праз пророка Йоэля Бог падкрэслівае, што пост, плач і галашэнне з'яўляюцца тымі сродкамі, якія нас могуць наблізіць да сапраўднага навяртання. Але разрывайце сэрцы ваше, а не ваше адзенне. Пасціце сэрцам, а не на паказ. Няхай пост будзе сур'ёзнай унутранай паставай сэрца, а не павярхоўным дзеяннем. Паважаны, шлях навяртання – гэта шлях паяднання з Богам і бліжнім. Гэта калі я стаю ў праўдзе перад сабою, перад сваімі думкамі, словамі, перад сваімі здзейсненымі ўчынкамі, каб даць сабе аб'ектыўную ацэнку, каб убачыць сябе збоку, кім я ёсць, хто я. Паважаны, чарговы вялікі пост, чарговы шанец для кожнага з нас. Шанец яшчэ раз усё узважыць, пераасэнсаваць, зрабіць цэласны рахунак сумлення, а гэта, ў сваю чаргу, мне дапаможа лепш зразумець сябе, зразумець сваё месца ў гэтым жыцці і што рабіць, каб сваё жыццё зрабіць лепшым, Божым жыццём. Усе пакутныя практыкі – гэта толькі сродак, каб лепш зразумець самога сябе ў святле веры. Самі па сабе гэтыя нашы велікапосныя пастановы, якія сёння бярэм, распачынаем, не маюць істотнага значэння, калі робяцца без канкрэтнай мэты, без канкрэтнай інтэнцыі. Калі ж мы посцім з пэўнымі інтэнцыямі, мэтамі, то перад намі адкрываюцца магчымасць наблізіцца да Бога і лепш зразумець сябе і іншага чалавека. Роля посту вялікая, але Езус у Евангеліі таксама перасцерагае нас ад павярхоўнасці посту. Бывае так, што мы выконваем гэтыя пабожныя чыны аўтаматычна. Або, што яшчэ горш, каб паказацца перад іншымі людзьмі. Браты і сёстры, нам трэба вучыцца Божай міласэрнасці, вучыцца дараваць крыўды, прабачаць іншым, як і Айцец прабачае мне. Калі я прыходжу да канфесіянала і станаўлюся на калені, калі я перад Богам вызнаю ўсе свае грахі і памылкі, Бог мне іх прабачае. Толькі ці здольны я навучыцца прабачаць тым, хто зграшыў супраць мяне? Вось наша задача на Вялікі пост. Каб мы не толькі задалі сабе падобныя пытанні, але менавіта імкнуліся даць канкрэтныя адказы ў форме сапраўднай хрысціянскай пабожнасці, злучанай з учынкамі міласэрнасці. Браты і сёстры, няхай Вялікі пост стане для нас такім глыбокім унутраным перажываннем, каб кожны з нас у святле веры адчуў сваё месца і вартасць у гэтым свеце. Каб мы адчулі сваю унікальнасць, якая грунтуецца на годнасці Божых дзяцей. Праз хвіліну адбудзецца абрад пасыпання галавы попелам. І гэта знешні знак унутранай паставы сэрца, зместам якой з'яўляецца маё асабістае пакаянне і прыніжэнне перад Богам. Пачуем: навяртайцеся і верце ў Евангелле. Гэта словы, у якіх заключаецца праграма нашага жыцця, пачынаючы ад сёння, праз увесь перыяд Вялікага посту і таксама далей, каб мы не спыняліся узрастаць у Божай ласцы, станавіцца лепшымі. Няхай наше прыніжэнне перад Богам будзе шчырым і дапамагае узвысіцца духоўна, наблізіцца да Бога. Няхай вядзе нас да навяртання і ўмацавання ў веры. Таму, калі посціш, намасці галаву сваю і абмый твар свой, каб паказаць, што посціш не перад людзьмі, але перад Айцом тваім, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Амен. Дорогие браты и сестры, покорно просим Бога Айца, каб з паўнаты ласки сваёй
паблагаславіў гэты попел, якім пасыпаем галовы нашы на знак пакаяння. Боже ласкавы, Ты схіляешься да пакорных і прабачаеш тым, хто пакаяўся. Выслухай, просім нашыя малітвы і літасціва благаславі Тваіх слугаў, якія будуць пасыпаны гэтым попелам, каб, захоўваючы 40-дзённы пост, з чыстымі сэрцамі змаглі браць удзел у пасхальнай таямніцы Твайго Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Цяпер становімся як да камуніі, калі ласка здыміце галоўныя уборы, каб пасыпаць головы попелам на знак пакаяння. Покрые попел головы, похилим пред Паном чолы. Все жарты в бок откидаем, корону с зерня спрятаем. Все жарты в бок откидаем, корону с терня спрятаем. Покрые попел головы, гремят с небесы сурово. Покуты за грех чините, доволі вже веселиться. Покуты за грех чините, доволі вже веселиться. Покрые попел головы, окружим Пана супольно. Суд Божий всіх справедливый и грешников боязливый. Суд Божий всіх справедливый и грешников боязливый. Покрые попел головы, терпеть Збавитель готовый, принять издеки и муки, и наши выкупить души, принять издеки и муки, и наши выкупить души. Покрые попел головы, у смерти будем супольным. Твой голос у закликанні, на суд Твой зове нас,
накриє попіл голови, нясем ми разом криж Бога, каб з ми мертвих повстали, яму гімн хвали спявали, каб з ми з мертвих повстали, яму гімн хвали спявали. О мой народе,
С глубокой верой и покорой узнесем до милосердного Бога наши просьбы. Молимся за святый костел, каб ён обуджал у верниках потребу навертания и покаяния. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, якія не ведаюць Христа, каб іх досягнуло святло Євангелія. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тых, хто бере на сябе великапостныя пастановы, каб ад Езуса яны атрымалі сілы для іх выканання. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прынеслі сёння перад алтаром Маці Божай. Інтэнцыі, у якіх цэлебруецца гэта святая імша, каб добры Бог выслухаў нашы пакорныя просьбы і адарыў патрэбнымі ласкамі ўсіх тых, за каго мы молимся. Цябе просим. Молимся за памерлых, каб міласэрны Бог прабачыў ім грахі і прыняў да сябе. Цябе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас тут прысутных, каб мы супрацоўнічалі з Божай ласкай для выпраўлення жыцця. Цябе просим. Вислухай нас, Пане. Божа, прояви Твою милосердность и выслухай наши просьбы. Праз Христа, Пана нашего. Амен. О, святая, о, кровь откупления, напой живущий, с неба нам посланный, ласки крыница, Отца назволения, Ты правильно лечишь раны. Ласки крыница, Отца назволения, Ты правильно лечишь раны. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пана Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам. Всьому костюлу святому. Боже наш Ойче, ласкаво прийми ахвяру, якою урочисто складаємо на початку Великого посту. Дай просим, каб праз учинки покаяння и любови мы перемогли спокусы и очищены от грехов могли удельничать у таємниці муки Твоего Сына, який живе и володарить на веки вечные. Пан з вами. И с Духом Святым. У гору серце Узносим и Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз цялесны пост утаймоўваеш нашыя заганы, узвышаеш душу, даеш цноты і ўзнагароду праз Хрыста Пана нашага. Праз Яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутний, неба і земля
ученица усялякай святости. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсеяний по всім світі. Удоскональ його у любові, разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, якія паснулі ў надзейнае воскрешэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дні наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И за Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету,
змилуйся над нами, баранку Божий, яки береш на себе грахи свету, змилуйся над нами, баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Под Твоей приходим двери, щирым сердцем, полной веры, что под видом скрытым щирым сердцем, полным веры, зразумеем
Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Podnieś mnie, Jezu, i prowadź do Ojca. Zanurz mnie w wodzie Jego miłosierdzia. Молимся. Милосердний Боже, нехай прийняти сакрамент допоможе нам тривати у пості, каб Тобі було приємно наше устримання і оздоровила наші душі праз Христа Пана нашого. Дякую всім за супольну молитву. Прийміть з вірою Божє благословення. Пана з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. К крzyżu Chrystusa Boże pochwalony, na wieczne czasy Boże pozdrowiony, gdzie Bóg Król świata całego dokona życia swojego, gdzie Bóg Król świata całego dokona życia swojego. Krzyżu Chrystusa Boże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów omyła. Ta sama krew Cię skropiła, która nas z grzechów omyła. Krzyżu Chrystusa Boże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo. Z Ciebie moc płynie i męstwo, w Tobie jest nasze zwycięstwo. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа.
Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае